Одна навіна горшая ад другой, і спадарства нават невядома, з чаго пачаць, але пачнем з самага галоўнага. Інфармацыя, якая з'явілася літаральна 20 хвілін таму. Яна ўся ж спраўджваецца і афіцыйна не пацверджаная. Але стала вядома пра тое, што нібыта Роман Пратасевіч, якога знялі з учорашняга рэйса, які быў затрыманы у Менску, знаходзіцца ў адной з менскіх больніцаў у крытычным стане. У яго праблемы сэрца. Мы звязаліся з маці Романа Пратасевіча. Яна кажа, што ёй гэтую інфармацыю паведамілі з надзейных крыніцаў. Усцяж будзем спраўджваць гэтую інфармацыю і падаваць падрабязнасці. На жаль, таксама іншыя навіны. Літва спыняе пералёты ў сваёй паветранай прасторы самалётаў, якія улятаюць з боку Беларусі. У адказ Менск таксама спыняе на месяц пералёты у Вільню. Великабрытанія забараніла прыём рэйсаў Белавія і таксама ўводзіць санкцыі. А спыніць авіязносіны з Беларусію мае і Украіна. Еўразвяз рыхтуе адказ на ўчорашні захоп самалёту з пасажырамі ў Менску, а Менск тлумачыцца, што атрымаў ліст ад Хамас аб бомбе на борце. Цікава, што гэта беларуская КДБ не лічыць Хамас нават тэрарыстычнай структурай. Чым больш прыдумляюць версію падрабязнасцяў, усё больш узнікае сумневаў. І хіба каб сумневаў пра дзяржаву тэрарыста было яшчэ меней, ужо сёння ў нацыянальным аэрапорце ізноў затрымалі самалёт. Гэтым разам нямецкіх ліній Люфтганза. Нібыта паступіла чарговае паведамленне пра выбухоўку. Самалёт вылецеў у Франкфурт з 2-гадзінным спазненнем. Бомбы не знайшлі. І чаму гэта ўжо нікога не здзіўляе? Вітаю спадарства, Сергей Падсасонны, адмысловы жывы эфір студыі Белсат. Запрашаю. Дежурный экипаж получил задачу осуществлять контроль и в случае необходимости оказать помощь гражданскому судну для того, чтобы осуществить безопасную посадку на аэродром Минск-2. У нас мысль была, что что-то случилось с самолетом. Потому что он как бы нервно садился. Если бомба в самолете, почему нас выпускают полчаса? Страну, которой руководит международный террорист, любой ценой пытающийся продлить свое пребывание у власти хотя бы еще на один день, или страну, где белорусское общество само определяет свою судьбу. Режим поднял спецслужбы и истребители и организовал захват целого гражданского самолета. Адмысловае выданне студыі Белсат, і ўжо цяпер спадарства на сувязі Саўлюс Данаўска, пасажыр самалёта РНР, з якога знялі напярэдадні Романа Пратасевича. Ужо цяпер з намі на сувязі. Вітаю вас. Добрый вечер, Саўлюс. В какой момент стало понятно, что на борту происходит что-то неладное, что-то не так? Это произошло сразу, когда самолет сделал резкий разворот и пошел на снижение. И после этого сразу же командир корабля произнес речь, что в связи с принятием мер безопасности мы должны спуститься в Минске. И сразу было ясно, что-то не так. Был ли виден военный самолет через иллюминаторы в самолете, или этого никто не видел? Ну, я лично не видел, но слышал по телевидению, что вроде бы кто-то видел, но не могу подтвердить. Вы были, может быть, рядом с Романом Пратасевичем, журналистом, которого задержали в результате в Минске, или вы не знали, кто это? Нет, я не знал, кто это, только потом уже, как узнал, кто такой Роман, так я узнал, что я с ним был в автобусе рядом. Как он себя вел, может быть, вы помните?
когда я его видел, он вел себя спокойно. Может, чуть-чуть нервно, но зная, что ему грозит в Минске, это было довольно спокойно. А что касается персонала самолета линии РНР, как они себя вели в этой ситуации? Тоже довольно спокойно, не было никаких... видно, что там что-то очень серьезные какие-то проблемы. Появилась информация о том, что якобы на борту самолета могла быть бомба. Конечно, никакой бомбы не было. Как выглядела при этом эвакуация из самолета? Сколько времени вы ждали после приземления? Это очень долго. Нас, когда спустили, прошло где-то еще минут 10-15, пока нас начали выпускать с самолета. Где-то полчаса, наверное, если не больше, выпускали, проверяя вещи. Все это очень странно. При этом как себя вели службы, которые были на полосе и потом в здании аэропорта? Службы окружили весь самолет со всех сторон. С той стороны, где нас выпускали, там было довольно много военных, служащих аэропорта. Было и женщины, и мужчины. Были видно, сапер ходил вокруг. Были собаки, которые проверяли, наверное, на бомбу или на наркотики, непонятно было. Все довольно спокойно так ходили, никаких таких замешательств не было. Потом вот говорят о том, что всех пассажиров обыскивали, некоторые даже сравнивают это с тем, что почувствовали себя как в тюрьме. Действительно это было так? Да, мы это уже забыли через столько лет, что надо каждого человека общупывать, мужчин, женщин. И это было, при том, что мы с этого самолета только пришли на очень короткое время. Вельмі вялікае спадарства, як бачым, замяшанне вакол гэтай сітуацыі адбылося. Саўлюс Данаускас, пасажыр самалёта РНР, з якога знялі Рамана Пратасевіча, быў з намі на сувязі. Дзякуй вам за гэтую размову. Следчы камітэт Беларусі завёў крымінальную справу па факце заведама ілжывага паведамлення аб небяспецы. Але даверу ў свеце няма да ўлады, якая на працягу 7 месяцаў штодня распраўляецца з палітычнымі апанентамі ўнутры краіны. Між іншых, Польшча ды Літва будуць расследаваць справу па факце прымусовай пасадкі самалёта РНР у Менску. Белсад жа сустракаў пасажыраў лятака відавочцаў гэтая акцыя. Ім слова. Мы ўжо былі недалёка ад Вільні, калі самалёт раптам развярнуўся, і мы сталі рухацца ў бок Менску. Там нас абшукалі сабакі. А затым 6 ці 7 гадзін давялося прасядзець у аэрапорце. Не маглі зайсці ў крамы, маглі зайсці толькі ў прыбіральню або ў маленькія кавярні. Насколько мы уже слышали сзади, то, что тут МиГ-29 подошел и посадил из самолета. Причина посадки то, что сам самолет заминировал. Это такого не было произнесено в салоне, чтобы мы побоялись и что-то еще. Просто у нас мысль была, что что-то случилось с самолетом. Потому что он нервно садился. Это, наверное, произошло, потому что пилот тоже неуютно чувствовал, что его просто садит кто-то в Минске. Мы все вельмі стаміліся ад такога доўгага вяртання. Мы не мелі доступу да інфармацыі, шукалі інтэрнэт. Гэта ўсё вельмі сумна. Пад прадстаўніцтвамі Еўрапейскага звязу ў розных краінах адбыліся спадарства акцыі салідарнасці, падтрымання і пратэсту на тое, што адбылося напярэдадні ў Беларусі, на тое, што ўсцяж адбываецца. Акцыя таксама ладзілася і ў Варшаве. На месцы працуе Валер Руселек, наш карэспандэнт. Вітаю, Валер, што адбываецца ў гэтыя хвіліны? Бачу, што акцыя «Усцяж» працягваецца. Сергей, вітаю студії, глядачі. Зараз я знаходжуся у центрі Варшави. За моєю спиною, власне, будинок Єврокомісії. І тут, ровно за годину до початку студії Белсат розпочалася стихійна акція солідарності з затриманим журналістом-блогером Романом Протасевичем.
і адбывалася яна дастаткова шматлюдная, атрымалася больш за сотню чалавек падышло. Хаця ўсяго было толькі некалькі заклікаў у інтэрнэце, заклікалі людзей прыходзіць, браць з сабою нацыянальныя сцягі, а таксама белыя самалёцікі, якраз вось такое сімвалічнае аднясенне да самалёта Ryanair, які змушана прызямліўся напярэдадні ў Менску. Гучалі лозунгі салідарнасці як з Раманам, гэтак і з іншымі палітзняволенымі, у тым ліку блогерамі, журналістамі. Таксама згадваліся і журналісты Белсату, канешне ж. Асноўныя заклікі ад удзельнікаў былі да еўрачыноўнікаў не цягнуць з часам. Ужо замала гэтай заклапочанасці, якая звычайна выказваецца, і патрэбныя больш рашучыя захады, бо гаворка вядзецца ўжо не папросту пра свабоду, не свабоду, але і пра жыццё альбо рызыку жыццю. На дадзены момант акцыя практычна скончылася. Спадарства можете бачыць, вось зараз літаральна трошкі засталося удзельнікаў, паступова разыходзіцца, засталася толькі паліцыя, і вось нешматлікі засталіся удзельнікі, але акцыя цягам вось сваёй хады яна прыцягвала ўвагу мінакоў, таксама аўтамабілі падавалі сігналы, што выклікала таксама рэакцыю удзельнікаў акцыі. Студыя. Дзякуй, Валер Руселік, які працуе спадарства ў гэтыя хвіліны на акцыі, якая завяршаецца ў Варшаве. Піратства, якое фінансуецца дзяржавай. Дырэктар Ryanair Майкл О'Ліры заявіў, што рашэнне ўладаў Беларусі прымусіць самалёт прызямліцца ў Менску – гэта дзяржаўны угон. О'Ліры дадаў, што ў аэрапорце Менску з самалёта таксама сышлі супрацоўнікі КДБ. Я думаю, гэта ўпершыню адбылося з еўрапейскай авіякампаніяй. Я адзначу, што гэты інцыдэнт быў фінансаваны дзяржаваю. Гэта было прафінансаванае дзяржаваю піратства. Я не магу гаварыць пра гэта больш падрабязна, бо гэтым пытаннем займаюцца ўлады Еўразвязу і НАТО. Нашы экіпажы зрабілі фенаменальную працу, каб вывесці гэты самалёт і амаль усіх пасажыраў з Менску праз 6 гадзінаў. Сёння ж мы павінны правесці падрабязнае расследаванне з уладамі Еўразвязу і НАТО. Адна з найбольш вострых рэакцыяў у еўрапейскім звязе – гэта рэакцыя польскага прэм'ера Матэўша Маравецкі, які сказаў пра акт дзяржаўнага тэрарызму, па сутнасці, які здарыўся у Менску напярэдадні, і ўжо цяпер звязваемся з віцэ-міністрам замежных справаў Польшчы, спадар Марцін Пшыдач з намі на сувязі. Добрый вечер. Господин министр, вот то, что мы сегодня наблюдаем, и все говорят об этом без исключения, что пора действовать. Каких действий можем ожидать, кроме обеспокоенности и озабоченности? Да, добрый вечер. Конечно, недавние действия властей Беларуси от массовой репрессии до последней атак на Тутбай или на вашу сторону, на Белсат, тоже вчерашнее принуждение самолета к приземлению или сегодняшняя высылка посла Латвии, эти шаги не оставляют нам выбора. Международное сообщество должно отреагировать однозначно и решительно. То, что для нас важно вот здесь, в Польше, чтобы вот эта реакция пошла на уровне, на европейском уровне, потому что вместе мы как бы сильнее. А у ЕС есть богатый арсенал всяких ресурсов. По просьбе премьер-министра Матеуша Моровецкого Европейский совет сегодня добавил в свою повестку дня пункт о ситуации в Республике Беларусь. Мы будем обсуждать, что можно и что надо сделать. Как я сказал, арсенал богатый. Во-первых, конечно, мы очень быстро можем закончить работу над 4-м санкционным списком и объявить все имена, которые в нем есть. Он учитывает как политические, так и хозяйственные субъекты, которые
поддерживает режим Лукашенко. Это во-первых. Во-вторых, конечно, один из самых важных шагов, который можно принять, это объявить воздушное пространство Беларуси небезопасным. Но то, что случилось вчера, настолько утверждает, что вот это пространство вообще не безопасно. В-третьих, конечно, есть такая возможность, или способность, мы можем ограничить доступ самолетов Беларуси всяких, тоже и Белавии, но тоже и в том числе и частные самолеты в аэропорты Евросоюза. И в-четвертых, конечно, мы можем вот решить эту проблему в ИКАО, в Международной организации гражданской авиации, для вот расследования этого угона. Так, как вы видите, возможностей есть много, но все будет рассматриваться на уровне Евросоюза. Великобритания сегодня ввела санкции. Это 99 фамилий юридических и физических лиц в этом списке. Также Великобритания закрыла небо для Белавия. Литва также это сделала. Господин министр, недолго ли Евросоюз думает в этой ситуации? Потому что пока мы раскачиваемся после вчерашней ситуации, сегодня в Минском аэропорту задержали самолет Люфтганза, который опоздал на 2 часа. Ну да, конечно, всегда, когда говорим про Евросоюз, может кажется, что вот решения принимаются очень медленно, но в том случае, посмотрите, вчера произошел этот агрессивный, я бы сказал, шаг со стороны белорусского правительства, а сегодня уже эта ситуация, этот случай будет рассматриваться на уровне Европейского Союза, на уровне Совета, Европейского Совета. Не сказал бы, что это очень медленно. Надеемся, что будет вот сегодня решение. Но самое главное сейчас призвать тоже Беларусь, чтобы вот отступить вот от этого агрессивного действия, потому что мне кажется, что вот что происходит, это только хороший сценарий для Москвы и для Кремля, чтобы еще отдалить Беларусь от какого-то сотрудничества с Евросоюзом. Я не знаю, что они вот там в Минске думают, но то, что произошло вчера, это вообще без понятия. Вот только что появилась информация, что якобы информация о санкциях Великобритании – это фейковая информация. Действительно это фейк или все-таки вы можете подтвердить, что это не фейк? Знаете, ну да, чтобы подтвердить, это надо спросить Лондон и господина премьер-министра Бориса Джонсона, какие будут шаги приниматься в Великой Британии. Я могу только сказать про Польшу, но, конечно, мы в постоянной координации тоже с Великобританией, хотя она уже не в составе Евросоюза, но все равно вот эта коммуникация очень, очень хорошая. Если будет принято на уровне Евросоюза решение про санкционным списком, я уверен, что в следующем будет тоже Великобритания и наши евроатлантические партнеры такое же самое решение. Так бывало раньше, так было после вот августа, в сентябре, и вот сейчас, по-моему, будет и то же самое решение в Лондоне или в Вашингтоне. Но посмотрим, конечно, не думаю, что это фейки. Весь мир, тоже Великобритания, тоже Евросоюз шокирован тем, что произошло вчера на территории Беларуси.
Будем, конечно же, смотреть, что это за информация, еще ее проверять. У меня еще один очень важный вопрос для всех белорусов, которые находятся на территории Евросоюза и Польши также, поскольку это тоже Евросоюз. Насколько мы, граждане Беларуси, можем чувствовать себя безопасно, потому что речь идет о том, чтобы вывозить, якобы говорят, да, власти сегодняшние в Минске, вывозить оппозиционеров или журналистов в дипломатических багажниках. Насколько мы в безопасности от действий КГБ или даже российского ФСБ? Ну, смотрите, что сейчас произошло с господином Протасевичем. Да? Никто не увез в багажник. Сделали, как назвал вот это событие наш первый министр, государственный террористический акт. Загнать самолет и принудить его к посадке в Минску. Потому что в другой способности вывоза, конечно, наверное, не было. Я только могу сказать про Польшу, но про Евросоюз и про безопасность я, конечно, уверен, что в других странах очень похоже. Но у нас вы можете себя чувствовать очень хорошо и безопасно. Пока ничего такого не произошло из территории Польши, я уверен, что никогда не произойдет. Конечно, Польша приняла много всяких беженцев из Беларуси, и политических, и не только политических, и отдала вот свой дом белорусам, дала им охрану, и так будет и в будущем. Конечно, сейчас, пока мы не знаем, что еще будет, что еще придумал Минск, что еще придумал режим Александра Лукашенко, конечно, мы как бы углубляем еще охрану наших белорусских соседов здесь, в Польше. И я абсолютно уверен, что ничего плохого вам не будет, ничего такого не станет. Появилась также информация буквально перед нашим выпуском, перед нашей программой, что Роман Протасевич может находиться в одной из больниц Минска в тяжелом состоянии. У него якобы проблемы с сердцем. Эту информацию получила мама Романа Протасевича. Как реально можно повлиять на ситуацию? И можно ли как-то помочь в этой ситуации? Ну, конечно, мы будем проверять эту информацию, пока ее подтвердить не могу, но надо спрашивать тоже вот у Минска, что с гражданином Беларуси, будем это делать. Но как можно повлиять? Ну, я уже сказал, какие шаги могут приниматься. Да? Во-первых, через санкции повлиять на режим в Минске. Самое важное, чтобы отпустить вот господина Протасевича вот таким шагом, который сделал Александр Лукашенко, никуда не дойдет. Вообще непонятно, как это все возможно, если есть какая готовность к диалогу какому со стороны Минска. Это сейчас будет всегда появляться этот вопрос про состояние господина Протасевича. Он стал сейчас главным как бы вот вопросом в отношениях между Евросоюзом, между Польшей, между другими европейскими странами, а Беларусью. Я не представляю себе возможности, чтобы разговаривать про другие экономические вопросы, политические, дипломатические контакты без этого. Так, конечно, будем наблюдать на ситуацию, будем проверять, что происходит с господином Протасевичем, и постараемся, конечно, влиять на режим в Минске, чтобы отпустить господина Протасевича. По вашему мнению, Александр Лукашенко должен быть назван международным террористом в конце концов и внести его необходимо в санкционные списки? Или еще что-то надо сделать еще рано? Насколько я знаю, господин Лукашенко уже и в санкционных списках находится, но мы все знаем, что он не собирается летать в Европу, но у меня есть надежда, что вот его окружение
подумает, в какую ситуацию направил сейчас Беларусь, ваше отечество, но вашу страну господин Лукашенко. И может, я надеюсь, что может произойдет там какой-то анализ, внутренний анализ в Минске, что вот это зашло и в тупик, что другой возможности нет для Беларуси просто изменить свои действия, изменить вот эти решения. Як пакуль Александр Лукашенко не дэкларуе такога разумення і жадання якога-кольвічу дыалогу і якіх-колечы зменаў. Дзякую вам за гэтую размову. Марцін Пшыдач, віцэ-міністр замежных справаў Польшчы, маім і гаспадарства госцем. 7 краінаў еўразвязу, Вялікая Брытанія і ЗША выступілі з супольнай заявай аб здарэнні з самалётам РНР у Менску. Дакумент падпісалі старшыні парламенцкіх камітэтаў у пытаннях замежных справаў Чэхіі, Нямецчыны, Латвіі, Польшчы, Эстоніі, Ірландыі, Літвы, Вялікай Брытаніі і ЗША. І вось, спадарства, што мы можам адзначыць у гэтай заяве. Мы, старшыні камітэтаў у замежных справах сваіх нацыянальных парламентаў, адназначна асуджаем пагрозу гвалту ў дачыненні грамадзянскай авіяцыі ў небе над Беларусю, выкарыстанне знішчальнай авіяцыі ды перахопу грамадзянскага палёту РНР ёсць актам піратства на маршруце паміж дзвюма краінамі НАТО і еўразвязу. Гэты неабдуманы учынак паставіў пасажыраў і экіпаж пад сур'ёзную пагрозу. Гэта напамін пра нелегітымнасць адміністрацыі, якая прэтэндуе на паўнамоцтвы ў Менску. Тыраніі не месца ані ў Беларусі, ані ў Еўропе. Яна пагражае не толькі сваім грамадзянам, але і мільёнам іншых людзей па ўсім свеце. Генпракуратура Польшчы распачала справу па факце змушэння самалёта РНР да прызямлення ў Менску. Пра захоп грамадзянскага самалёта ўладамі Беларусі выказаўся і прэм'ер-міністр Польшчы Матеуш Маравецкі. Wczoraj doszło do aktu rządowego terroryzmu. Учора дайшло да акту урадавага тэрарызму з боку Беларусі. Самалёт авіякампаніі РНР, які ляцеў з Грэцыі ў Вільню, быў перахоплены пад выглядам, як падаецца, фальшывай трывогі. Pod pozorem, jak się wydaje, fałszywego alarmu. Tutaj w tej kwestii nie mamy... Тут мы не маем 100% інфармацыі. І дайшло да таго, што яго змусілі прызямліцца на тэрыторыі Беларусі. Na terytorium Białorusi. Dlaczego tak zrobiono? Zrobiono tak dlatego, Навошта гэта было зроблена? Дзеля таго, каб арыштаваць Рамана Пратасевіча, які актыўна дзеяў на карысць свабоды і дэмакратыі ў беларускім грамадстве і беларускай дзяржаве. pana Ramana Protasewicza aresztować. І каб адназначна адказаць на гэткі адназначны акт міжнароднага тэрарызму і тэрарызму дзяржаўнага, небывалага дзяржаўнага тэрарызму Рэспублікі Беларусь, сёння на Радзе Еўропы я прапаную, каб усе палёты з Беларусі ў еўразвяз і ў адваротным кірунку былі спыненыя. Aby wszystkie loty z terytorium Białorusi do Unii Europejskiej i w drugą stronę z Unii Europejskiej na terytorium Republiki Białoruskiej zostały wstrzymane. Літва запатрабуе дакладнай і бескампраміснай рэакцыі міжнароднай супольнасці на захоп самалёта ўладамі Беларусі. Паводле прэм'ер-міністркі Літвы Інгрыды Шыманіці, еўразвяз павінен прыняць эфектыўныя захады для абароны ўсіх асобаў, незалежна ад іх нацыянальнасці, якія рызыкуюць з-за неадэкватных дзеянняў рэжыму Лукашэнкі. Разам з міжнароднымі партнёрамі Літва збіраецца працаваць над закрыццём паветранай прасторы Беларусі ад міжнародных рэйсаў. Забарона на выкарыстанне лётнішчаў Літвы для палётаў над тэрыторыяй Беларусі пачне дзеяць ужо ад поўначы. This is an unprecedented attack against an international community.
Гэта беспрэцэдэнтны напад на міжнародную супольнасць, бо грамадзянскі самалёт і яго пасажыры былі захопленыя вайскоўцамі. Грамадзянін Беларусі выкрадзены, а ягонае жыццё і здароўе застаюцца пад пагрозаю. Агрэсія рэжыму, у выніку якой звычайныя міжнародныя падарожнікі апынуліся ў закладніках, няма апраўдання. Гэта акт дзяржаўнага тэрарызму, накіраваны супраць бяспекі грамадзянаў еўразвязу ды іншых краінаў, грамадзянскай супольнасці Беларусі, якая просіць прытулку ад пераследу рэжыму, а таксама міжнароднай грамадзянскай авіяцыі. І спадарства, апошняя інфармацыя. Як вядома, Вялікабрытанія ўжо забараніла ўлёты самалётаў Белавія на сваю тэрыторыю, сваю паветраную прастору. І таксама у адказ самалёт з Лондану ў Ісламабад у гэтыя хвіліны аблятае тэрыторыю Беларусі. Нахабнымі і шакавальнымі дзеяннямі рэжыму Лукашэнкі назваў захоп самалёта і Рамана Пратасевіча дзяржсакратар ЗША Энтані Блінкен. І вось што ён кажа: мы моцна асуджаем нахабныя і шакавальныя дзеянні рэжыму Лукашэнкі, звязаныя з перанакіраваннем камерцыйнага палёту і арыштам журналіста. Патрабуем міжнароднага расследавання і узгадняем з нашымі партнёрамі наступныя крокі. Злучаныя Штаты разам з народам Беларусі. А ўжо цяпер з намі на сувязі лётчык першага класу, пілот аэрафлоту Андрей Литвинов. Добрый вечер. Добрый вечер. Господин Андрей, как выглядит процедура в той ситуации, за которой мы все наблюдали вчера, с позиции пилота, с позиции кабины самолета? Вот давайте так, проведем такой небольшой разбор полетов. Значит, можно разделить на две части эту проблему. Первое, значит, пилоты получают сигнал бедствия, в смысле сигнал о минировании самолета, что на борту находится бомба. Это первая часть проблемы. И вторая – это истребитель. Мы сейчас к нему вернемся. Значит, когда экипаж получает такой сигнал с земли, что самолет заминирован, а у нас уже были случаи взрывов самолетов в воздухе. Это 2 тушки в Домодедово, когда взорвали террористы. Это взрыв над 321-го самолета над Синаем. То есть мы воспринимаем эту информацию очень серьезно. И, естественно, экипаж начинает готовиться к посадке на ближайшем аэродроме. В данном случае самолет летел в Вильнюс. Это его была конечная точка. И при подлете, я думаю, что мы когда получим расшифровку всех этих полетов и расшифровку переговоров, я думаю, что вообще вопросов не останется. Но по логике командир должен был садиться в Вильнюсе. Так как по 3 причинам. Первое, это его аэродром назначения, раз, а это значит, что он на него готовился. То есть он был готов к посадке в Вильнюсе. Он уже провел брифинг предпосадочный, он уже забил компьютерную программу, он уже знал аэродром и готовился к посадке. Это первое. Вторая причина, это аэродром Вильнюса был в 2 раза ближе, нежели аэродром Минска. И если на Минск надо было готовиться, то здесь он был абсолютно готов. Поэтому по логике и по всем правилам командир, скорее всего, хотел сесть в Вильнюсе. Но появляется истребитель. Для чего? Обычно они появляются, чтобы оказать давление, иначе как это объяснить, и сподвигнуть командира на изменение своего решения. Именно поэтому я думаю, что был изменен курс, и абсолютно нелогично было следовать в Минск, так как уже аэродром Вильнюса был фактически в 70 километрах от самолета, он уже подлетал к нему. Поэтому были там угрозы, не было угроз, это мы узнаем только после расшифровки переговоров и все услышим.
Поэтому я думаю, что будет проведено тщательное расследование. Это ЧП международного уровня. И здесь, я думаю, что никто не будет скрывать факт вот этой расшифровки и как это все было. Вы говорите о давлении, да, вот на этом слове я бы хотел остановиться. Военный самолет у борта – это давление, но при этом военные в Беларуси говорят, что они хотели оказать помощь. Значит, в такой помощи экипаж не нуждается. При получении информации, что на борту находится взрывное устройство. Это первое. Второе. Какую помощь может оказать истребитель, летящий рядом, на экипажу, который там на заминированном самолете? То есть это вообще, ну, скажем так, это смешная отговорка, и ну, им же надо что-то говорить. Поэтому по всем, ну, истребители поднимаются в воздух, это когда есть Чикагская конвенция, и там четко прописаны все вот эти вот правила полетов международных. Поэтому если истребитель поднимается, он поднимается, если надо изменить маршрут, первое. Второе, если пресечь акт незаконного перелета государственной границы, то есть на перехват самолета. В этом случае идет обычный гражданский мирный самолет, международный рейс. То есть был утвержден план полетов, подписан этот план, получено разрешение. И он летит себе спокойно, никого не трогает. Поэтому поднимать истребители это было излишне и абсолютно бесполезная затея. Если бы, допустим, экипаж принял решение садиться в Минск, то экипажу не нужно было бы никакой помощи со стороны там, истребителей или там, каких-то там. Он совершенно спокойно GPS-навигацию забивает на самолете все данные аэродрома Минск, нажимает одну кнопку, и самолет разворачивается по курсу и летит. Поэтому это все... Ну, неуклюжие отговорки, которые... Вы знаете, тут мы же понимаем все, это замешана политика, и это очень плохо, когда политика, все это перемешивается с гражданской авиацией. То есть вот авиация должна быть сама по себе, а политика должна быть сама по себе. И понятно, вы там кого-то там ловят, какие-то блогеры, что-то там происходит. Вот это все должно происходить на земле. Есть процедуры обычные, можно там в Интерпол заявить, там, в розыск, там, как-то занимайтесь это на земле. Но когда вот это вот нарушается безопасность полетов, гражданских самолетов, это всегда и неудобство и пассажирам, и стресс для экипажа, и наземные службы приведены в готовность. То есть вот это вот все складывается в очень некрасивую картинку. Какие дополнительные риски создаются при этом для жизни людей? Что тут говорить? Ну, во-первых, это стресс для экипажа. Как поднимается истребитель, начинает себя перехватывать. То есть, ну вот, я просто сам лично испытал это на себе, когда два натовских истребителя меня сопровождали, когда авиадебошир начал угрожать взрывом на борту воздушного судна на нашем, вломиться в кабину, держал руку в пакете, там у него говорил, что у него взрывное устройство. Мы летели в Женеву, рейс, и пришлось там садиться в Праге. Но вот два истребителя были подняты, так как мы сообщили об угрозе теракта на борту воздушного судна. Поэтому они поднялись, чтобы нас сопровождать до посадки. И это было логично, потому что, как бы, если мы докладываем, что у нас на борту террорист, то они же не знают, где он находится. Может, он в кабине находится, и мы подконтрольны ему. И поэтому здесь логично, что подняли истребители. Но я вам скажу, что мы как бы работали с холодной головой, расчетливо, но после того, как мы уже приземлились и прилетели, уже, честно говоря, такой вот стресс был. Такие очень неприятные ощущения испытываешь при этом. Потому что ты, во-первых, ты не знаешь, он блефует
или он на самом деле террорист, который собирается взорвать самолет. Это первое. А второе, мы не знаем, вот летят истребители и что у них там на уме. Поэтому здесь экипаж получил двойной стресс. В общем-то, я им не завидую, так как сам лично пережил эти нехорошие моменты. Господин Андрей, у меня еще один вопрос, если можно, очень коротко. Уже на земле все это видно на видео. Сегодня все имеют телефоны, и также мы говорим со свидетелями, с пассажирами этого самолета. Почему эвакуация не проходила экстренно, если поступил сигнал о взрывном устройстве якобы? Пассажиры сидели в самолете, они говорят, почти полчаса. Потом люди стояли у своего багажа. Сегодня в Минске задержали на 2 часа самолет Люфтханзы, и люди сидели у гейта, хотя разговор шел, что якобы также в самолете находится взрывное устройство. Ни там ничего не нашли. Вот это как выглядит? Это нарушение процедур? Это выглядит, если вы понимаете, когда совершаются вот такие безумные поступки, да, то невозможно все продумать, не зная специфику нашей работы. Поэтому вы правы абсолютно. Если на самолете взрывное устройство или угроза взрыва, то мы должны сесть на ближайшем аэродроме в отстойник, на дальнюю стоянку, подальше от самолетов и подальше от терминала. Там быстро эвакуировать всех пассажиров, и начинается досмотр и багажа, и досмотр всего самолета. Это вот по инструкции так положено. А иначе смысл быстро садиться в промежуточном аэропорту, чтобы все сидели в самолете. Чтобы если вдруг действительно на самолете находилось взрывное устройство, оно может привести в действие. Да? Глупость какая-то. Раз мы уже сели, все должны эвакуироваться из самолета быстро, и самолет должен быть в отстойнике стоять определенное время. Дякую вам за гэта. Я объясняю. Дякую вам. Это тем, что не было там никакого взрывного устройства, это был блеф. Вот, поэтому так и вели себя и спецслужбы. Дякую вам за гэты каментар. Андрей Літвінаў, лётчык першага класу, пілот авіакампаніі «Аэрофлот», быў з намі на сувязі. Рэакцыю заходніх краінаў на захоп самалёта і Рамана Пратасевіча, які ляцеў на ім, пракаментавалі ў Міністэрстве замежных справаў Беларусі. Прэсавы сакратар ведомства Анатоль Глаз распаўсюдзіў праз электронную пошту адмысловае паведамленне. І вось, спадарства, што кажа Анатоль Глаз у сваім паведамленні. Няма ніякіх сумневаў, што дзеянні нашых кампетэнтных уладаў цалкам адпавядалі вызначаным міжнародным правілам. Беларускі бок заўсёды адказна падыходзіць да іх выканання. Гэта прызнаецца і адпаведнымі рэгулярнымі ў авіяцыйнай сферы, рэгулятарамі ў авіяцыйнай сферы. Больш затое ўпэўнены, што ў гэтым пытанні мы ў стане гарантаваць поўную транспарэнтнасць у выпадку неабходнасці прыняць экспертаў і прадэманстраваць усе матэрыялы, каб выключыць інсінуацыі. На гэтым тле, вядома, дзівіць паспешлівасць адкрыта выяўленчых заяваў з боку шэрагу краінаў і еўрапейскіх структураў. Сітуацыя наўпрост і відавочна нагнятаецца, адбываецца яе наўмысная палітызацыя, гучаць ананім, не пацверджаныя абвінавачванні, лепяцца ярлыкі, пры гэтым няма ніякага бачнага жадання ў ёй аб'ектыўна разабрацца. Замест гэтага неадкладна зноў загучалі лозунгі пра санкцыі. Амбасада Расіі паведаміла, што знаходзіцца ў кантакце з уладамі Беларусі. Таксама расійскі бок звярнуўся ў беларускае МЗС з просьбаю даць інфармацыю аб затрыманай разам з Раманам Пратасевічам грамадзянцы Расіі Сафіі Сапега. Між тым, паводле прэс-сакратара прэзідэнта Расійскай Федэрацыі Дмітрыя Пяскова, Крэмль ад нейкіх каментараў па сітуацыі з захопам самалёта устрымліваецца. Пока просто нужно трезво дать оценку этому событию с этим самолетом. Понимаете, кто-то требует санкций, кто-то говорит, что все абсолютно от А до Я соответствовало международным правилам и нормам, международным авиационным. Да? То есть в данном случае здесь много противоречивых заявлений, и мы сейчас не хотели бы участвовать в этой гонке, знаете, на перегонки, кого-то осуждать или что-то поддерживать. Поэтому я еще раз повторяю, я воздерживаюсь от каких-либо комментариев.
Працягваем наше адмысловае выданне, і ўжо цяпер з намі на сувязі Валер Кавалеўскі, прадстаўнік Святланы Ціханаўскай па міжнародных справах з Вільні, а таксама палітолог Вольга Харламова. Вітаю спадарства. І першае пытанне дазволю сабе адрасаваць да спадара Валера. Што прыгатаваў кабінет Святланы Ціханаўскай у звязку з гэтым надзвычайным абсалютна здарэннем? Перш за ўсё, мы робім звароты да нацыянальных урадаў тых краін, якія наўпрост уцягнутыя ў гэтую сітуацыю. Гэта Польшча, Літва, гэта Ірландыя і Грэцыя, тыя краіны, якія маюць дачыненне да авіякампаній ці да самога самалёта, ці з'яўляліся пунктам прызначэння, як, напрыклад, Літва. Мы звярнуліся таксама да ўрадаў буйнейшых краін Еўропы, да Францыі, да Нямецчыны, звярнуліся да Злучаных Штатаў. Мы атрымалі моцную рэакцыю ад міжнародных арганізацый. Сёння адбыўся таксама званок Святланы Ціханаўскай з вярхоўным прадстаўніком па знешніх сувязях Еўрапейскага звяза Джозепам Барэлем. Там мы таксама атрымалі вельмі прынцыповую ацэнку таго, што адбылася ў Беларусі учора. І мы бачым, што пазіцыя міжнароднай супольнасці як ніколі скансалідаваная і досыць прынцыповая. Тое, што адбылася у Беларусі, гэта класіфікуецца як захоп паветранага судна, дзяржаўны захоп пры гэтым, і ўвогуле прамаўляюць такія рэчы, як тэрарызм і піратства. Такого ніколі раней не было, і я б нават абагульніў у тым сэнсе, што ніколі раней рэжым Лукашэнкі не ўяўляў такую ўяўную пагрозу для міжнароднай бяспекі і міру. Гэта тое, што Лукашенко ўвесь час пазбягаў. Яму удавалася заставацца нібыта ў нацыянальных межах, ён мог рабіць са сваімі людзьмі тое, што ён хоча, і такім чынам пазбягаць вострай рэакцыі ад міжнароднай супольнасці. Але гэтым разам выглядае, што ён перайшоў пэўныя межы, і вось гэта яго натура, гэтыя яго практыкі дыктатарскія выплеснуліся на міжнародную арэну, і гэта адразу атрымала абсалютна вострую рэакцыю ад міжнароднай супольнасці. Спадарыня Вольга, ці атрымаецца гэтым разам у Еўразвяза пайсці далей занепакоенасці? Давайте пачакаем, таму што на сёння мы бачым, што афіцыйных рэакцый Еўразвяза пакуль няма. І выглядае на тое, што мы неаднаразова казалі, што беспакаранасць яна прымушае з кожным разам дзейнічаць все больш і больш нахабна. І гледзячы па ўсім, учорашнія падзеі, яны з'яўляюцца своеасаблівай такой мяжой трываласці. І вот менавіта учора беларускія ўлады, гледзячы па сітуацыі, па сённяшняй рэакцыі афіцыйных прадстаўнікоў пэўных краінаў, гэту мяжу трываласці перасяклі. То есть тая рэакцыя, якую мы назіраем сёння, яна мае месца па сукупнасці. За апошніх 10 месяцаў было досыць шмат розных падзеяў, розных сітуацыяў, і вот учорашняя падзея, учорашняя сітуацыя, яна прымусіла еўрапейскія, не толькі еўрапейскія краіны, рэагаваць адпаведным чынам. Але вот на сёння яшчэ не зусім зразумела, якой будзе рэакцыя, і ўсё ж такі будзе гэта штосьці па-за звыклых занепакоенасцяў, ці традыцыйна мы пачуем, што моцна занепакоеныя і уважліва сочаць за сітуацыяй у Беларусі. У гэтай хвіліны, уласна, у Брусэлі адбываецца саміт на ўзроўні кіраўніцтва з розных краінаў Еўразвязу. Гэты пункт афіцыйная Варшава, польскі прэм'ер Матэўш Маравецкі папрасіў дадаць да павесткі. І вось апошняя інфармацыя, якая з'явілася з Еўракамісіі, Урсула фон дер Ляйен, старшыня, кажа пра замарожванне інвестыцыйнай дапамогі Еўразвязу для Беларусі на агульную суму 3 мільярды еўра. І тут працытую да таго моманту, пакуль Беларусь не будзе дэмакратычнай. Гэтыя ўсе войны, сёння яшчэ дадаўся скандал з Латвіяй, так, закрыццё амбасады у Беларусі, адпаведна у Рызе таксама.
Гэта дзеянні для некаторых аналітыкаў маюць расійскі след, каб цалкам знішчыць хоць нейкі ўплыў захаду. Можна так думаць, спадар Валер? Ну, я б не схіляўся до таго, што это менавіта прарасійскія нейкія хады. Гэта ўсё ж такі пралукашэнкаўскія. Гэта яго стыль, гэта яго натура, гэта яго манеры разрываць адносіны з суседнімі дзяржавамі. Гэта абсолютно ненармальна. Высылка цэлай амбасады прывяла до таго, што і беларускую амбасаду з Рыгі таксама папрасілі з'ехаць. Зноў жа, я не схільны разглядаць гэта як сітуацыю, якая іграе у прарасійскіх нейкіх інтарэсах. Яна збольшага адлюстроўвае характар і стыль кіравання з гэтую знешнюю палітыку часоў Лукашэнкі, калі ён вельмі нервова рэагуе на асабіста для сябе непрыемныя сітуацыі. Спадарыня Вольга, як мяркуеце, ці ФСБ зацягнула Лукашэнку ў сваю пастку? Ну, калі не браць сітуацыю з Латвіі, сыходзіць з той гісторыі, з той сітуацыі, якая адбылася учора з самалётам, то вельмі моцна выглядае, што пэўны след, прычым след такі трывалы і бачны, ФСБ альбо ГРУ, ён мае месца. І ёсць пэўныя падставы гэта сцвярджаць. Перш за ўсё, гэта, канешне, адсутнасць рэакцыі Масквы. Мы бачым, што на сёння расійскія СМІ і дзяржаўныя, і недзяржаўныя даюць проста вал інфармацыі па ўчорашнім інцыдэнце, па прымусовай пасадкі самалёта ў Менскім аэрапорце. З другога боку, афіцыйныя асобы Расійскай Федэрацыі ігнаруюць сітуацыю. Заява Пескова аб тым, што мы ўстрымаемся і што гэта сітуацыя з'яўляецца выключна кампетэнцыяй міжнародных авіяцыйных арганізацый, яна сведчыць аб тым, што ёсць зацікаўленасць Расіі. Больш за тое, ўсё, што адбываецца вакол Беларусі апошніх 10 месяцаў, усім вакол все, што адбываецца, асноўным бенефіцыарам, асноўным атрымальнікам плюшак, асноўным атрымальнікам пэўных прэферэнцый з'яўляецца ў выніку Расійская Федэрацыя. Ну і я хочу нагадаць яшчэ тое, што у выніку пасля пасадкі борта ў Вільні не далічылись некалькіх грамадзянаў Расійскай Федэрацыі. І мы дагэтуль не маем інфармацыі, ніякай інфармацыі аб тым, колькі не далецела, хто не далецеў і куды яны па вялікім рахунку падзелілись. Таму, калі скласці все гэтыя дробныя, але тым не менш паказальныя факты, вельмі цяжка не заўважыць, альбо вельмі цяжка зрабіць выгляд, што ў Расіі няма тут інтарэса і што Расія не мае сваей гульні ва ўчорашняй сітуацыі. А тое, спадар Валер, што гэта адбываецца фактычна перад візітам, бо сёння мы дакладна ўжо ведаем, што Александр Лукашенко паедзе да Владзіміра Пуціна напрыканцы гэтага тыдня і зноў сустракацца, лятае кожны месяц фактычна. Гэта выпадковасць? Цяжка сказаць, ці гэта выпадковасць, ці гэта нейкая правіла, ці сістэма, але відавочна тое, што Лукашенко паедзе туды моцна аслабленым, што ва ўмовах яшчэ больше абвастрэння крызісу в адносінах з заходнімі краінамі, нават з суседнімі краінамі, пазіцыі Лукашенко значна слабейшыя, і тое, што ён туды прыедзе, яму там будзе значна больш складана размаўляць. Яму і так было няпроста, пазіцыі даволі слабыя у Лукашэнкі за апошнія месяцы. Зараз яму будзе значна больш складана. Напэўна, у рэзідэнцыі Александра Лукашэнкі не, але ці ў Крамлі, спадарыня Вольга, п'юць учора і сёння шампанскае за ўдалую аперацыю? Я ўпэўнена, што п'юць, і п'юць шампанскае нават не бутэлькамі, таму што, яшчэ раз паўтарусь, што асноўным атрымальнікам прэферэнцый і станоўчых вынікаў з'яўляецца Расія. І
калі казаць пра візіт Лукашэнкі, плануемы візіт Лукашэнкі на гэтым тыдні ў Маскву, варта адзначыць, што гэты візіт будзе адбывацца у вельмі неспрыяльных умовах, нават у параўнанні з папярэднімі візітамі. Ну, перш за ўсё, з папярэднім візітам. Таму што папярэдні візіт Лукашэнкі, усе яго паводзіны сведчылі аб тым, што ён мае пэўны план, што ён мае пэўную упэўненасць у тым, што сітуацыя больш-менш пад кантролем. Але вот за апошнія тыдні гэта сітуацыя, за апошні дзень, за апошнія суткі, гэта сітуацыя памянялась такім чынам, што ён едзе не проста прасіцелем, ён едзе вельмі аслабленым прасіцелем. І, канешне, вот вынікі гэтага візіта, яны будуць вельмі цікавымі і вельмі паказальнымі. І у любым выпадку яны будуць станоўчымі, яны будуць чакаемымі для Расійскай Федэрацыі. Спадар Валер, у нас паўхвіліны. Ці Захад павінен прызнаць Александра Лукашэнку тэрарыстам і дзяржаву пад ягоным кіраўніцтвам дзяржавай-тэрарыстам? Я б сказаў, што Лукашенко паказаў, што ён дзейнічае як чалавек, які мае штосьці звязанае з тэрарызмам. Такія метады дакладна можна назваць тэрарыстычнымі. Ці можна яго назваць наўпрост тэрарыстам? Я б устрымаўся ад такіх ацэнак адназначных, тым больш называць саму дзяржаву тэрарыстычнай. Але тое, што мы бачым, гэта дакладна падпадае пад вызначэнне датычнасці да нейкай тэрарыстычнай дзейнасці, да экстрэмісцкай дзейнасці. Тое, што мы бачым апошнія месяцы, як Лукашенко і яго рэжым спрабуюць пафарбаваць усіх беларусаў экстрэмістаў, то выглядае, што яны значна больш блізкія да гэтага вызначэння самыя. Дзякую за гэты каментар. Валер Кавалёўскі, прадстаўнік Святланы Ціханаўскай па міжнародных справах з Вільні, і спадарыня Вольга Харламова, вядомая палітолог, былі маімі і спадарства гасцямі. Дзякую за гэтую размову. А для вас у студыі спадарства працаваў Сергей Падсасонны. Ужо праз момант аб'ектыў, інфармацыйнае падсумаванне дня па-беларуску і без цэнзуры. Дакладна не будзе бракаваць і гэтай тэмы. Ведаем, што думаюць палітыкі і авіаэксперты, а як на падзею адрэагавалі беларусы. Мы запыталіся на вуліцах Бабруйску. Добрага вечара, заставайцесь з Белсатом. Это вообще, это ужас. Как к этому можно относиться? Ну, это беспредел, на самом-то деле. Самолет летел, насколько я знаю, вообще мимо нас. Посадить, забрать, арестовать человека за что? Про историю с самолетом, да? Нет, не слышал. Я живу нормальной бобруйской жизнью, занимаюсь текущими вопросами, заработком. Это однозначно как-то все выходит за рамки какого-то здравого рассудка. И поэтому анализировать как-то у каждого своя правда, понимаете? Наш народ не может собраться в кучу, чтобы дать отпор. Вот как я могу по-другому? Не может в кучу собраться. Каждый сам себе, и поэтому это все проходит мимо общего потока людей. Как Белавия запретят выезд в Европу, от этого пострадают только белорусы, которые вот сейчас летние отпуска, и чтобы летели куда-нибудь за границу, то скажут, Белавия запрещена. Молодцы, что быстро среагировали на такую ситуацию, потому что, конечно же, скажем так, очень опасно. Вы думали ерунду про заминирование, да? Ну, чтобы выцепить этого человека, этого арестовать. Осторожно, межи зачиняются. У Берасейской в области Совет депутатов увел податок за переезд мяжи легковым автомобилем. Ранее такие же податок увели у Городенской и Гомельской в областях. Закрывается и авиационное сполучение с нашими соседями с причины поветранного пиратства, якое зладили белорусские и российские спецслужбы с допомогой узброенных силов. Вітаю спадарства, з вами Ярослав Стешик, у эфиры спецвыдание «Объективу». Фейковая бомба от КДБ. Чиновники скидывают отказность на ХАМАС. Если бомба в самолете, почему нас выпускают полчаса?
Дыпламатычны адказ на ўзброены знішчальнік. Тое, што адбылося, гэта напад не толькі на Літву. Гэта сігнал для ўсяго еўрапейскага звязу і міжнародных арганізацыяў. Хто такі Роман Протасевич? Ему могут навесить кучу статей, в том числе и акт терроризма, и который приведет к смертной казни. Рэйс нямецкай авіякампаніі «Люфтганза» з Менску ў Франкфурт сёння затрымалі на некалькі гадзінаў. Менскі аэрапорт заявіў, што самалёт замініраваны. Бомбы не знайшлі, гэтаксама, як і ў самалёце кампаніі Ryanair, які напярэдадні беларускія ваенныя лётчыкі прымусілі сесці ракетамі сістэмы паветра-паветра. Усё, каб КДБ змог затрымаць актывіста Романа Протасевича. Падрабязнасці паветранага пірацтва, пра якое гаворыць увесь свет, распавядзе Анастасія Русецкая. Паведамленне пра мініраванне самалёта кампаніі Ryanair прыйшло ад імя салдатаў палестынскай тэрарыстычнай групоўкі «Хамас». Пра гэта заявіў дырэктар беларускага дэпартаменту авіяцыі Артём Сікорскі. Мы готовы предоставить всю объективную информацию и в первую очередь материалы переговоров диспетчер-пилот. Мы также просим соответствующей авиационной администрации предоставить расшифровки переговоров с борта воздушного судна для того, чтобы оценить нашу правоту и доказать, что наши диспетчера действовали в соответствии с международными обязательствами и никакого давления либо принуждения к посадке воздушного судна не было. Гэта быў рэйс ірландскай кампаніі Ryanair з Афінаў у Вільню. У выніку паведамлення пра мініраванне, якое экіпаж атрымаў ад беларускіх дыспетчараў, самалёт быў вымушаны сесть у Менску. В нейкі момант мы просто змянілі кірунак палёту і пайшлі ўніз і налева. Праз хвілінаў 10 нам патлумачылі, што мы збіраемся прызямліцца ў Менску з нейкіх тэхнічных прычынаў. Ніхто не казаў ніякай інфармацыі, што гэта быў нейкі тэракт, бомба ці нешта такога кшталту. Стояли, и никто ничего не делал. Значит, проблем не было. Нас с самолета выпускали где-то полчаса, может больше. Почему? Если бомба в самолете, почему нас выпускают полчаса? Борт развярнуўся ў ваколіцах Ліды. Да Вільні заставалася некалькі хвілінаў лёту. Паводле авіякампаніі Ryanair інструкцыі прызямліцца ў Менску экіпаж атрымаў ад беларускіх дыспетчараў. Пры гэтым на даручэнне Лукашэнкі пасажырскі самалёт суправаджаў узняты ў неба знішчальнік. Эксперт у міжнародным авіяцыйным праве Андрэй Гук зазначае, што ў адпаведнасці з Чыкагскай канвенцыяй кожная краіна мае поўны суверэнітэт сваёй паветранай прасторы. І экіпаж, які пралятае транзітам, абавязаны выконваць указанні мясцовых дыспетчараў. Тым не меньше. Если речь идет о вынужденной посадке в связи с угрозой минирования или какой-то другой угрозой на борту самолета, то разумно и более безопасно посадить самолет там, где ближе аэропорт. Поэтому в данном случае разворачивать его в сопровождении истребителей, особенно если капитан подчиняется указаниям, это грубое нарушение и подвержение тех, кто на борту, опасности. Бомбы на борце не знайшлі. Замест гэтага сілавікі затрымалі аднаго з пасажыраў, блогера і журналіста Романа Протасевича, якога спецслужбы вінавацяць у кіраванні пратэстамі. У віленскім аэрапорце яго чакала група падтрымання. Мы хочам сказаць Лукашенко, што мы хочам, каб ён зноў даў нам Романа. Бо гэта жудасная сітуацыя. Лукашенко робіць рэчы горшыя за Кім Чен Іра. У Беларусі геноцид. А што думаюць наконт прымусовай пасадкі самалёта беларусы? Мы спыталі у жыхароў Бабруйску. Про историю с самолетом, да? Нет, не слышал. Я живу нормальной бобруйской жизнью, занимаюсь текущими вопросами, заработком. А как к этому можно относиться? Ну, это беспредел, на самом-то деле. Самолет летел, насколько я знаю, вообще мимо нас. Посадить, забрать, арестовать человека за что? Інцыдэнт адмоўна паўплывае на рэпутацыю нашай краіны як надзейнага партнёра еўрапейскай бяспекі, мяркуе наша экспертка. А што тычыцца самога Лукашэнкі? Мне кажется, у него просто такой взгляд на вещи, что чем больше о нем говорят, чем больше боятся, тем он как бы круче. И там потери финансовые страны или даже людские, как мы видели во время ковида, его, в общем-то, мало интересует. Паводле экспертаў, скандал з самалётам пагоршыць і без таго цяжкія адносіны паміж Захадам і Беларуссю. Анастасія Русецкая, Белсат.
Великая Британия забараніла палёты ў брытанскай паветранай прасторы кампаніі-манапалісту Белавіа і рэкамендавала авіякампаніям пазбягаць беларускай паветранай прасторы для бяспекі пасажыраў. Такія ж рэкамендацыі авіякампаніі атрымалі ад Еўрапейскага агенцтва авіяцыйнай бяспекі. Украіна таксама забараняе авіаспалучэнне з Беларуссю. Ірына Драфійчук працягне тэму. Таким маршрутам самолет Рыга-Тбілісі латвійскай кампаніі Air Baltic ляцеў яшчэ 20 траўня. А так гэты ж рэйс адбываецца цяпер. Не выкарыстоўвае паветранай прасторы Беларусі для палётаў і вугорская авіякампанія Wizz Air. Плануюць шляхі аблёту Беларусі і іншыя авіякампаніі. Самалёты ж кампаніі Ryanair Air, якую змусілі да пасадкі ў Менску, яшчэ працягваюць палёты над нашаю краінаю. Гэта быў выпадак фінансаваны дзяржавай. Гэта быў угон фінансаваны дзяржавай. Гэта было піратства фінансаванае дзяржавай. На жаль, я не магу сказаць пра гэта шмат, бо на гэты момант улады Еўразвязу і НАТО займаюцца гэтым. Найбольш востра на інцыдэнт адрэагавалі краіны-суседкі Беларусі з Еўразвязу. Урад Літвы пастанавіў забараніць ад заўтра ўсе авіярэйсы, якія праходзяць над тэрыторыяй Беларусі. А Міністэрства замежных справаў краіны рэкамендавала сваім грамадзянам не наведваць Беларусі. Літва патрабуе дакладнага і бескампраміснага адказу ад міжнароднай супольнасці. Разам з міжнароднымі партнёрамі мы будзем працаваць над закрыццём паветранай прасторы Беларусі для міжнародных рэйсаў. Тое, што адбылося, гэта напад не толькі на Літву. Гэта сігнал для ўсяго еўрапейскага звязу і міжнародных арганізацыяў. Уладзімір Зеленскі даручыў ураду Украіны спыніць авіасувязь з паўночнаю суседкаю. Прапанову закрыць паветраную прастору над Беларуссю выказаў міністр замежных справаў Латвіі Эдгар Рынкевіч. Спыніць усе рэйсы з Беларусі ў Еўразвяз заклікаў і прэм'ер-міністр Польшчы Матеуш Маравецкі. З поўнаю пераканальнасцю я буду прапаноўваць далёкасяжныя санкцыі супраць Беларусі, каб насамрэч скончыліся бяспраўныя беспардонныя акцыі. У гэтым выпадку можна сказаць вельмі моцнымі словамі дзяржаўнага тэрарызму з боку беларускай дзяржавы у дачыненні бязвінных людзей. У соцсетках адрэагавалі на здарэнне старшыня Еўракамісіі Урзуля фон дер Ляйен, кіраўнік дыпламатычнай службы Еўразвязу Жозеп Бурэль, шэраг еўрачыноўнікаў і палітыкі з усяго свету. Мы моцна асуджаем нахабныя і шакавальныя дзеянні рэжыму Лукашэнкі, звязаныя з перакіраваннем камерцыйнага палёту і арыштам журналіста. Патрабуем міжнароднага расследавання і ўзгадняем з нашымі партнёрамі наступныя крокі. Злучаныя Штаты разам з народам Беларусі. Беларускае міністэрства замежных справаў назвала міжнародную рэакцыю на выпадак з самалётам наўмыснаю палітызацыяй. Расія рэакцыю Западу на інцыдэнт з беларускім самалётам называе шакавальнай і з ацэнкамі не спяшаецца. Мы выступаем за то, чтобы эту ситуацию оценить не сгоряча, не в попыхах, а на основе всей имеющейся информации. Рада Еўропы ў адмысловай заяве патрабуе вызвалення Рамана Пратасевіча, а сітуацыю і магчымыя санкцыі разглядаюць пазачаргой на саміце кіраўнікі дзяржаваў Еўразвязу. А заўтра пытанне маюць абмеркаваць амбасадары краінаў-чальцоў НАТО. Тым часам Літва ўжо распачала расследаванне паводле артыкулаў за міжнародныя злачынствы, гвалтоўнае знікненне і захоп самалёта. Ад прапановаў да справаў перайшлі і ў Рызе. Чырвона-зялёны сцяг там назвалі сімвалам рэжыму, што ажыццяўляе дзяржаўны тэрарызм. І на флагштоку краінаў-удзельніц чэмпіянату свету па хакеі замянілі яго на бел-чырвона-белы. Ірына Дарафійчук, Белсат. І вось рэакцыя лукашэнкаўскіх чыноўнікаў. З Беларусі выганяюць амбасадара Латвіі Эйнарса Семенеса і ўвесь дыпламатычны і адміністрацыйна-тэхнічны персанал амбасады. Уладзімір Макей, які ў апараце Лукашэнкі адказвае за міжнародныя стасункі, назваў замену ў Рызе чырвона-зялёнага сцяга на бел-чырвона-белы актам дзяржаўнага вандалізму. Афіцыйная Рыга ў адказ паслала макеюцаў дадому. Тым часам беларускія праваабаронцы прызналі затрыманага блогера Рамана Пратасевіча палітычным зняволеным. У супольнай заяве яны адзначылі, што пераслед Пратасевіча палітычна матываваны і ажыццяўляецца ўладамі Беларусі ў перыяд вострага крызісу з правамі чалавека. Праваабаронцы патрабуюць неадкладнага вызвалення Рамана Пратасевіча, ягонай спадарожніцы Сафіі Сапегі і ўсіх палітычных вязняў. Ірына Карніенка. Пра абставіны затрымання Рамана Пратасевіча распавялі пасажыры рэйсу Афіны-Вільня. Яны прыляцелі ў пункт прызначэння са спазненнем на 8,5 гадзінаў. Пасля прымусовай пасадкі самалёту ў Менску на борт не вярнуліся 2 грамадзянаў Беларусі і 4 грамадзянаў Расіі. Они сделали шоу. Они взяли его как, ну как так, вы говорите по-русски?
на него так пальцем, раз, на него. Он говорит, да, я говорю по-русски. Пойдемте за нами. Возьмите свои вещи, пойдемте с нами. Он взял свои вещи и пошел. Тогда они вот трясли, проверяли. Паводле пасажыраў рэйсу перад затрыманнем Роман спрабаваў перадаць свой ноутбук і тэлефон дзяўчыне. Ды папярэдзіў экіпаж, што ў Беларусі існуе пагроза ягонаму жыццю. Спадарожніцаю Романа аказалася 23гадовая студэнтка Еўрапейскага гуманітарнага універсітэту Софія Сапега. Яе таксама затрымалі. Цяпер яна на Акрэсціна. У правительства Греции моя команда запросила о том, что происходило в аэропорту Афин, поскольку менеджмент Ryanair заявил, что в самолете могли быть сотрудники спецслужб. И к тому же сам Роман перед отправкой передавал, что за ним велась слежка. Роману Пратасевічу 26 гадоў. Ён браў актыўны ўдзел у маўклівых акцыях пратэсту, а пасля пачаў займацца журналісцкай дзейнасцю. У тым ліку супрацоўнічаў з Еўрарадыё. Пасля з'ехаў у Польшчу. Шырокую вядомасць ён атрымаў у якасці рэдактара тэлеграм-каналу «Нехта», адкуль летась перайшоў у тэлеграм-канал «Беларусь галаўнога мозгу». Я думаю, что он даже предположить не мог, что перелет на самолете такое из одной страны Евросоюза в другую, и такое вообще возможно. Был уверен и спокоен был. А переписывались мы регулярно, вплоть до 23-го. 23-го он уже не вышел на связь. 22-го была последняя переписка. Падставою для затрымання Романа ў Менску сталі 3 крымінальныя справы, заведзеныя на яго і Степана Пуцілу, як на заснавальнікаў каналу «Нехта». Іх абвінавачваюць у арганізацыі масавых беспарадкаў і групавых дзеянняў, што груба парушаюць грамадскі парадак, а таксама ў распальванні сацыяльнай варожасці. Абодвух унеслі ў спіс асобаў, датычных да тэрарыстычнай дзейнасці. Ніводзін з гэтых артыкулаў не прадугледжвае смяротнага пакарання, але прадугледжвае 15 гадоў пазбаўлення волі. И то, что он внесен в список людей, причастных к террористической деятельности, ничего не означает. Но, с другой стороны, в стране, как я уже говорил, правового беспредела, в принципе, возможно все. Ему могут навесить кучу статей, в том числе и акт терроризма, и которая приведет к смертной казни. Мы спытали у жыхароў Віцебску, як яны ставяцца да затрымання Романа Пратасевіча. Очень неприятная ситуация. Показывает всю жестокость режима Лукашенко. Там иностранные граждане были, насколько я знаю, даже девушку его задержали, которая гражданка не нашей страны. Ну, это ненормально, конечно. Это все выглядит как пи***ц. В принципе, остановить целый самолет, даже не белорусской компании, на территории страны, чтобы достать одного человека, это все очень сильно похоже на терроризм. Гуманизация налицо. Раньше убивали, сейчас вот это сажают. Увечары невядомыя паведамілі маці Романа, нібыта ейны сын у адным з менскіх шпіталёў у крытычным стане. Паведамляюць пра праблемы з сэрцам. Спадарня Наталя кажа, што Роман сапраўды мае праблемы з сэрцам і праз гэта ў свой час не пайшоў у войска. В Беларуси идет война, да, то есть и режим воюет против своего народа. Роман попал в плен, да, его в КГБ, скорее всего, будут пытать. Адвокаты ему могут не допускать месяцами, и ничего с этим сделать нельзя, потому что право не работает. Поэтому я не знаю, чем можно человеку в этом случае помочь. Помочь ему можно только сковырнуть этот режим. На момант стварэння матэрыялу пра затрыманне Романа Пратасевіча ў выніку незапланаванай пасадкі рэйсу Ryanair у Менску афіцыйных паведамленняў няма. Ірына Карніенка, Белсат. І да іншых тэмаў. У Берасці працягваецца адзін з самых масавых палітычных судоў у гэтак званай карагоднай справе. 13 верасня мірныя пратэстоўцы зладзілі карагод на скрыжаванні бульвару касманаўтаў і праспекту Машэрава. Затрыманых падзялілі, і сёння ў судзе Маскоўскага раёну судзяць 5-ю групу дэманстрантаў. 13 берасцейцаў абвінавачваюць у арганізацыі і падрыхтоўцы дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак. Працэс вядзе суддзя Яўген Брэган. Меня задержали на 3 дня. Я 3 дня провел в ВВС. На 3-й день отпустили. Ну и, соответственно, завели уголовное дело. Дали подписку о невыезде. Я до этого работал водителем, международником. Сейчас я уже почти год сижу без работы.
Працэс за карагод працягваецца і ў Берасцейскім раённым судзе. Адносна 4-й групы, гэта 12 асобаў. Агулам у карагоднай справе праходзяць больш за 70 чалавек. А ў Пружанах на год пазбаўлення волі асудзілі Людмілу Кузняцову. Ёй 53 гады. Нібыта спадарня Людміла размясціла ў сацыяльных сетках пост з абразаю Лукашэнкі. Вырак агучыў суддзя Вадзім Мазоль. Нашу калегу з Белсату Кацярыну Андрэеву, асуджаную на 2 гады пазбаўлення волі, перавялі ў гомельскую калонію, а справу журналіста-фрылансера Алеся Сіліча, затрыманага ў пятніцу, адміністратыўны суд адправіў на дапрацоўку. Нашага калегу меліся выпусціць са сталічнага ізалятару на Акрэсціна, але дагэтуль невядома, дзе ён. Сёння ж адбыліся суды над іншымі журналістамі і працаўнікамі Белсату. Тэму працягне Ігор Станкевіч. 725 рублямі штрафу пакаралі гомельскіх журналістаў Белсату Яўгена Меркіса і Ларысу Шчыракову. Іх абвінавацілі ў вырабе і распаўсюдзе прадукцыі СМІ без акрэдытацыі. Гэта спроба, чарговая спроба заткнуць нам рот, гэта спроба запалохаць, каб альбо менш працавалі, альбо наогул сышлі з прафесіі. І конечно, все гэта ў рэчышчы зачысткі агульнай зачысткі беларускага інфармацыйнага поля. Безумоўна, сённяшні працэс гэта працяг наступу на незалежную журналістыку, асабліва ў рэгіёнах, які апошнім часам узмацніўся ў нашай дзяржаве, у тым ліку і разгром редакции Тутбай и разгром студии Белсата у Менску. 15 сотняў арышту нібыта за непадпарадкаванне міліцыянтам. Сёння суд цэнтральнага раёну Менску вынес прысуд 3 з 6 тэхнічных супрацоўнікаў Белсату, якіх працаўнікі Губазіку затрымалі ў пятніцу ў студыі праграмаў «Кожны з нас» і «Хайтак». Гэта Павал Потапаў, Рыгор Пятрович і Максим Ярошенко. Суд состоялся, сыну дали 15 суток, считаю, что абсолютно неправомерно. Я разумею, хлопцы там нічога не рабілі супрацьпраўнага. Яны просто раскладалі сваё абсталяванне і чакалі на запіс праграму. Вядома, што чаму такі артыкул, просто каб мець магчымасць чарговы раз нашых калегаў кінуць за краты на адміністратыўны арышт. Неўзабаве пасля ператрусу ў студыі міліцыянты прыйшлі ў кватэру журналісткі Белсату Арыны Маліноўскай. Яна рабіла матэрыял пра сілавікоў. Не застаўшы ў дома, міліцыянты пачалі шукаць яе праз сваякоў і знаёмых. Цяпер журналістка за мяжою. Мне позвонил муж моей сестры. Это был первый звонок. Он был достаточно странный разговор, но после чего была небольшая тревога у меня. И после этого он мне перезванивает еще раз и говорит, что так складываются обстоятельства, что его задержали. И пока я не приеду в Беларусь, его не отпустят. Верыць у тое, што сітуацыя палепшае, не выпадае. Лукашенко зацвердзіў змены ў законы аб СМІ, масавых мерапрыемствах і аб электрасувязі. Законы забараняе журналістам працаваць на несанкцыянаваных акцыях, весці стрымы, публікаваць вынікі апытанняў грамадскай думкі. Улады атрымалі права блакаваць люстэркі раней заблакаваных сайтаў, пазбаўляць журналістаў акрэдытацыі, адключаць інтэрнэт і тэлебачанне. Падпісаныя законы набудуць моц праз месяц. Ігор Станкевіч, Белсат. І вяртаемся да галоўнай тэмы, пра якую цяпер распавядаюць медыі па ўсёй зямлі. Прымусовая пасадка пасажырскага авіялайнера і затрыманне Рамана Пратасевіча. Беларусы па ўсім свеце выказваюць абурэнне з дзеянняў вайскоўцаў і спецслужбаў ды салідарнасць са сваякамі Рамана. Свободу Роману Пратасевичу! Лукашенко в Гагу! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Стоп терроризм! Свободу Роману Протасевичу!
Мы требуем санкций! Спадарства, мы ніколі не забываем про наших калегаў, журналістак Кацярыну Андрэеву і Дар'ю Чульцову, якіх на 2 гады пасадзілі ў турму за жывы рэпартаж з разгону масавых пратэстаў на плошчы пераменаў. Памятаем і пра нашых дарагіх калегаў з Тутбаю, якім шыюць крымінальную справу аб несплаце падаткаў. І, уласна, праз момант вас чакае размова дня Віталя Цыганкова пра Тутбай і пра вар'яцтва тых чыноўнікаў, якія спрабуюць яго знішчыць. З вами быў Ярослаў Сцешык. Сустрэнемся заўтра о 21 гадзіне на Белсаце.